Мой родный Минск, под небом журавлинным живи, квітней под зоркой золотой. Вороты Минска. Минская область, город Минск. Вороты Минска – одна з візітовак сучаснай сталіцы Беларусі. Два сіметрычныя 11-павярховыя гмахі выраслі ў 1947 по 1952 годах на прывакзальнай плошчы паваеннага Мінска. Пабудаваныя ў стылі сталінскага ампіру, яны разам з тым адсылалі да драўляных вежаў старадаўняга мінскага замчышча, якія былі ў свой час уязной брамай, а яшчэ на адным з будынкаў размешчаны самы вялікі ў Беларусі гадзіннік, дыяметр яго 3,5 метры, які трапіў сюды з Германіі у якасці ваеннага трафея. Дзякуй за ўвагу, сябры! Да новых сустрэч!